В этом видео будет пересказ поэмы Николая Гусовского «Песни о зубре». В оригинале произведение написано на латинском языке. Впервые было издано в Кракове в 1523 году. Только в 20 веке поэму перевели сначала на польский в 1914, а затем на русский и белорусский в конце 60-х годов. Пересказывать я буду на белорусском языке. Если непонятно, можно включить русские субтитры. Микола Гусовский присвятил свою поэму королеве польской, великой княгине литовской Боне Сфорца. У своим звороте да каралевы ён расказвае аб візіце ў Рым, які ён здзейсніў разам з біскупам Эразмам у 1521 годзе. Тады і нарадзілася ідэя напісання паэмы. Гусовскі ўспамінае, як папа Леў X пажадаў на ўласныя вочы убачыць магутнага звера беларускіх пушчаў. Тады біскуп Эразм напісаў ліст на радзіму з просьбай выслаць чучала зубра. А свайго дарадцу Міколу Гусовскага папрасіў, каб той апісаў гэтага звера і паляванне на яго ў паэме. Твор яшчэ не быў гатовы, як папа Леў X нечакана памёр. Аднак Мікола Гусовскі ўсё ж такі дапісаў паэму і вырашыў, што яна павінна ўбачыць свет. Такім чынам ён хацеў на ўласным прыкладзе паказаць сваім суайчыннікам, іншым вучоным людзям, што неабходна больш смела дэманстраваць свае таленты. Ён просіць каралеву Бону ўзяць апякунства над усімі таленавітымі людзьмі, паколькі яны сваёй славай могуць паспрыяць росквіту дзяржавы. Ён упэўнены, што дзяржава больш абапіраецца на мужнасць духу, а не на сілу цела, што пацвярджаюць грэкі і рымляне, дзяржава якіх найбольш квітнела тады, калі ў іх развіваліся навукі. Аб усім гэтым ён гаворыць у звароце да каралевы Боны. У першых радках свайго твора паэт расказвае пра тое, як аднойчы, знаходзячыся ў Рыме, ён стаў сведкам аднаго відовішча – бою быкоў на арэне. Публіка глядзела, як коп'і ўпіваюцца ў цела жывёліны, раптам нехта сказаў, як у нас на зубрынай аблаве. Гусовскі ахвотна падтрымаў тэму і расказаў, як у яго на радзіме адбываецца паляванне на зубра. Пазней ён атрымаў даручэнне апісаць усё тое, пра што ён толькі што расказаў у вершаваным творы. Аўтар прызнаецца, што ў ролі пісьменніка ён пачуваецца крыху няёмка, са страхам ён пачынае пісаць. Но баіцца ён таго, што ў яго не хопіць таленту. Ён звяртаецца да музы з просьбай, каб тая паслала яму натхненне. Звяртаецца да пяра, пры дапамозе якога збіраецца пісаць, каб яно дапамагала яму ў яго адказнай працы. Урэшце рэшт звяртаецца Гусовскі і да чытача, гаворачы: лепш бы ты сам пісанінай заняўся, а я прабіў тое, што добра ўмею, страляў бы з лука. Ну а калі чытачу песні прыйдзецца не даспадобы, аўтар дазваляе выкінуць яго твор у смецце. Нарэшце Гусовскі пачынае расповед і запрашае чытача на поўнач у лясныя мясціны. Там у лясах і жыве звер з целам волата. Ён такі вялікі, што калі параненыя становяцца на калені, то паміж яго рагамі могуць памясціцца трое паляўнічых. Гусовскі спрабуе апісаць нашага зубра. Гаворыць, што цяжка параўнаць гэтага звера з якім-небудзь іншым. У яго барада, як памяло, вытыркае з-пад сківіц, у вачах можна заўважыць злосць і ярасць, а калматая грыва расце аж да лапатак і звісае ўніз па калені. Калі гаварыць груба і параўноўваць малое з вялікім, то можна сказаць, што гэта казёл барадаты з нагуленым целам, а масцю яго бура-чорная, завяршае сваё апісанне Мікола Гусовскі. Затым аўтар гаворыць, што гэты магутны звер, як дзіва часоў першабытных, захаваўся толькі ў нас пад палярнай зоркай. Ён абяцае завясці чытача ў самыя нетры пушчы і паказаць гэтага звера, а таксама тое, як адбываецца паляванне на яго. Гусовскі вяртаецца думкамі ў мінулае, калі ён таксама паляваў на зубра. Ён успамінае, як яго вучыў паляваць бацька, расказваў пра тое, дзе водзяцца мядзведзі, дзе пасвіцца дзік і як расстаўляць сеці на асцярожных ласёў, каб тыя трапілі ў пастку. Гусовскі гаворыць, што зубр для людзей не страшны, не чапае, не зачэпіць. Гэта вельмі смелы звер і уважлівы. Ён не нападае сам. Але калі ён пачуе небяспеку, то раз'юшыцца так, што неабходна ўцякаць як мага хутчэй. Яшчэ гэта вельмі кемлівы звер і цярпялівы. Колькі ён жыве, невядома, але ходзяць легенды, што быў запрыкмечаны нібыта і 200-гадовы зубр з сівой касматай грывай. Аўтар расказвае, што ў вожака стаі не было вока, мабыць, страціў у бітве за ўладу. Такое між людзьмі здараецца, калі моцны гэтага свету б'юцца за права на ўладу на злом галавы.
Гусоўскі асуджае войны. Далей аўтар хваліцца нашымі прыроднымі багаццямі, лясамі, рэкамі, урадлівымі палямі. Ён гаворыць, што ў нас шмат драўніны, і гэта наш скарб. У пушчах безліч і зверы, і птушкі, што дае магчымасць не лічыцца з памерамі здабычы. Але ўсё гэта багацце неабходна берагчы і гаспадарліва ставіцца да таго, што дала прырода, нагадвае паэт. Ён успамінае таксама і пра тое, што наш народ вялікую сілу надае замовам і травам, песням і магіі слова. Мы яшчэ дзеці ў свеце хрышчоных і верым у казкі Медеі, піша Гусоўскі. Затым ён вяртаецца да апісання пушчы, якая сваёй красой захапляе. Паляванне – добрая праверка таго, наколькі дух застаецца загартаваным. Летам нашыя ратнікі часта занятыя, прымаюць удзел у войнах, працягвае расказваць паэт. А вось зімой літвіны ідуць паляваць на звера, гартуюць мячы на марозах. Гусоўскі гаворыць, што вайна выклікае ў яго гнеў і слёзы і боль. Абараняючы хрысціянства, літвінам даводзіцца ўвесь час змагацца з навалай з усходу. Наш народ, як правіла, першым прымае на сябе варожы удар, праліваючы кроў. Аднак мала таго, што мы не можам адчуняць ад пастаянных бітваў з ворагам з усходу, народы адной з намі хрысціянскай веры таксама разрываюць нас на кускі, не даючы набрацца моцы. Прагнасць захопнікаў вісне над намі то злева, то справа. Аўтар вяртаецца да галоўнай тэмы і прызывае чытача працягнуць вандроўку па пушчы. Ён расказвае пра тое, як звер трапляе ў загадзя падрыхтаваную для яго пастку. Паляўнічыя, якія дагэтуль сядзелі ў засадзе, падаюць сігнал і распачынаецца паляванне. Гусоўскі апісвае момант, калі ўтыканы стрэламі звер кідаецца ў гушчар. У яго цела працягваюць упівацца стрэлы і пікі, якія кідаюць лоўчыя. Раз'юшаны звер шукае вачамі ворага. Нарэшце ён заўважае коннікаў і кідаецца на іх. Тыя хаваюцца за дрэвы. Затым людзі зноў пачынаюць акружаць зубра, які яшчэ доўга бушуе ў загоне. Гусоўскі расказвае пра адзін выпадак, як нейкі маладзён стрэліў удагонку зубру, а затым, спужаўшыся, схаваўся за лапамі яліны, спадзяючыся, што звер яго не заўважыць. Аднак, як толькі зубр паглядзеў у яго бок, хлопец адразу ж ад жаху памёр, хаця потым аказалася, што зубр яго на самай справе не заўважыў. Вось так малады чалавек быў забіты адным позіркам зубра. Іншыя лоўчыя з яго толькі пакпілі, а на крыжыку на яго магіле напісалі, што ён быў забіты страхам, знянацку сустрэўшыся з зубрам. Далей Гусоўскі апісвае, як жорстка зубр распраўляецца з тымі, хто яго пакрыўдзіць. Гэты звер не ведае літасці. Паэт успамінае яшчэ адзін выпадак, як аднойчы зубр так падкінуў каня з седаком, што коннік аказаўся на дубе, дзе ў выніку і знайшоў паратунак. Забойныя і вельмі небяспечная гэта забава палявання на зубра, а ладзіць такія паляванні пачалі ў часы княжання Вітаўта, у гады найвышшага ўздыму Вялікага княства Літоўскага, працягвае паэт. Тады ваенныя лагеры стваралі пры кожным паселішчы ў пушчах, і там будучых воінаў у дзікіх аблавах на звера вучылі змагацца. Князь любіў таксама ладзіць конныя гонкі, у якіх удзельнічалі цэлымі вёскамі, спаборнічалі таксама і ў тым, хто першы у брод на кані пераедзе раку. Усё гэта загартоўвала будучых воінаў, пазбаўляла іх ад страху і прызвычайвала да будучых цяжкасцей. Пры князе Вітаўце галоўнай якасцю лічылася доблесць. Ён не любіў клятва адступнікаў і крывадушных. Асабліва цаніліся ў тыя часы героі, якім удавалася высачыць звера, злавіць яго і прывесці ў лагер жывым. Гусоўскі апісвае, як рабіліся адмысловыя пасткі, каб злавіць зубра. Гэта быў велізарны клін з бярвенняў, па баках у якога былі выразаны вокны пазы, прыкрытыя яловымі лапкамі. Калі зубр заходзіў у гэты клін, з аднаго з пазоў паказваўся лоўчы ў чырвоным. Зубр кідаўся да яго, затым гэты лоўчы хутенька хаваўся. Звер аказваўся ў пастцы, шляхі адступлення для яго былі адрэзаныя, лоўчыя накідвалі на яго пятлю і вялі палоннага ў лагер, а там рабілі ўжо са звера бегавую мішень, выпускалі ў поле, у яго стралялі з лукаў, кідалі коп'і, пікі. Пры гэтым коннікі адмыслова пазначалі свае стрэлы, каб потым можна было ўзнагародзіць тых, хто пацэліў у жывую мішень. Гусоўскі піша, княжанне Вітаўта, лічаць усе летапісцы, росквітам княства
літоўскага нашага краю і называюць той век залатым. Паэт бачыць прычыну такой славы князя ў тым, што ён перадусім найважнейшым лічыў багацце духоўнае, быў набожным і першы з народамі княства сам ахрысціўся. Затым Гусоўскі ўспамінае, што ён адхіліўся ад галоўнай тэмы аповеду і гаворыць пра тое, што неабходна ўсё ж такі дапець ужо песню пра зубра. Ён прапануе чытачу зноў вярнуцца на аблаву. Звер ужо страціў сілы, адчувае, што хутка прыйдзе канец. Да яго падыходзяць два маладзёны, і спачатку ён не звяртае на іх ніякай увагі, аднак потым кідаецца на аднаго з хлопцаў. Той паспявае схавацца за дрэва. Звер нападае, трапляе рагамі ў асіну і яшчэ некаторы час працягвае калечыць дрэва, аднак потым супакойваецца і пачынае залізваць раны. Лоўчы перамяшчаецца, хаваецца за елку, зубр гэта заўважае, кідаецца на яго, аднак лоўчаму удаецца нанесці сакрушальны удар і зубр падае на калені. Падыходзяць іншыя лоўчыя і ударам клінка пад сэрца завяршаюць пакуты волата пушчы. Пасля апісання смерці зубра і радасці з гэтай нагоды паляўнічых, якія перамаглі магутнага звера, Гусоўскі прызывае «спынім забойствы». І зноў звяртаецца да тэмы міжасобных войнаў. Ён гаворыць, што і дома, і ў войску хістаюцца асновы хрысціянскай веры, губяцца братнія сувязі, разбураюцца храмы. Паэт асуджае тых уладароў, якія нападаюць на суседзяў таму, што прагнуць панаваць адзінаўласна, б'юцца князі ваяводы, а стогнуць народы. Не даводзіць да дабра прагнасць славы, багацця і ўлады, сцвярджае Гусоўскі. Завяршаецца твор малітвы да Маці Божай, у якой ён просіць апекі і заступніцтва для свайго народу. Просіць, каб уладары на зямлі былі мудрымі міратворцамі. Песня пра зубра – гэта паэма эпохі ранняга адраджэння. Гэты твор лічыцца сапраўдным гімнам роднаму краю, з якім павінен знаёміцца кожны беларус. Цяпер і вы ведаеце, пра што гаворыцца ў песні пра зубра. Падпісвайцеся на канал, глядзіце іншыя відэа, ставьте падабайкі.